Зюзя на дворе, куця на столе. Сапраўдная завея атрымалася, Іван Іванович. Ну так, поршневая дудочка. Прывітанне, сябры, зноў з вами Іван Кірчук. Сяржук Марков. Так, і гэта значыць, што вы зараз глядзіце наше кулінарна-фальклорнае шоу «Еш, пакуль не запяеш». Сапраўды, зараз завея, зараз у нас студзень на дварэ, і Іван Іванович прадэманстраваў такую прыгожую штуку. Але зноў, все ж таки мы сёння будзем яшчэ і гатаваць, акрамя таго, што будзем размаўляць і пра зюзю, і пра шадрэц, і пра каляды. Таму такую сытную зробім страву зноў. Амаль што клёцкі, але інакш яны гатуюцца. Набор прадуктаў зусім просты. Бульба, цыбуля, фаршык, паніровачныя сухарыкі. Тут вось ёсць у нас у кубачку таматны сок, крыху мукі, перца, солі і ўсё. Я пачну націраць бульбу, як на клёцкі, памятаеце, гэта на вось такую цёрачку, зусім такую дробную, як на дранікі. А я трошки распавяду. Можна. Таму што якраз хто ж такі Зюзя? Ой, нашы продкі верылі, што гэта бог зімы, старадаўні бог, дух. І зразумела, што яго шанавалі, таму што ён вельмі мог пашкодзіць. Ён мог і мароз наклікаць, мог наклікаць сюжу. Кажуць, што гэта быў такі дзядок, лысы, з барадой. З барадою быў белы. Мне яшчэ не адрасла вялікая, я буду спадзявацца, што... І не лысы. І не лысы. Ось, хадзіў, яго была вельмі такая вялікая булава, моцна стукаў па дрэвах, яны трашчалі, калі людзі былі ў лесе ў гэты час. Ну, можа, дровы там сабе збіралі. Яны казалі, гэта Зюзя так булавою стукае ў дзверы. І ў дзверы, і ў лесе стукае. Мне вельмі спадабалася, ведаеш, адна бабуля распавядала, што калі на вёску вельмі моцны прыходзіў мароз, то трэба было палічыць у вёсцы ўсіх лысых. І тады мароз тады мягчаў. Відаць, сам Зюзя адыходзіў, цешыўся, відным тым, што даволі шмат таксама лысых, як і ён. А вы яшчэ казалі, што Зюзя, ну, як вобраз такі духа, захаваўся толькі на Палесе. Ён быў захованы адразу на Палесе, а потым ужо ён распаўсюджаны быў па ўсёй Беларусі. Але мне здаецца, што у свой час нашы продкі, яны проста нічога не адкідвалі. Яны верылі ў розныя міфічныя істоты, якія існавалі вакол іх. Яны рабілі некія ахвяры, паднашэнні гэтым духам, каб... Ну, яны заўважалі, жылі і глядзелі, калі яны штосьці не рабілі, вось, ну, не святкавалі, таму што, глянь, нават на куцю хтосьці набіраў лыжку куці, выходзіў на падворак і казаў: «Мароз, мароз, хадзі да мяне куцю есці, каб ты не марозіў гарбузоў, гуркоў, усяго таго, што мне Бог судзіць пасеяць». Бачыш, толькі ж памаліліся Богу, пану Езусу, ну, так. малому, а тут падразу пашлі да мароза. Таму што, ну, продкі, калі гэта было, такая традыцыя, яна была захована, і яе зберагалі. Таму ёсць і песні зімовыя, можа, іх не так шмат. Зюзя у мяне няма ніводнай песні, каб менавіта ўпамінаўся. Але вось, ну, мяцеліца ёсць. Метелицей, метелицей колёду, не завивай стежки, дорожки колёду. За довгими дорогами колёду, горить саненького бороду. А хто ж буде яй тушить колёду? А хто любить, хай той тушить колёду. Цікава, ну, а калі глядзець, то зіма гэта ж такі час, калі гаспадарчых прац няма. Сядзі ў хаце, выдумляй песні, спявай. Ну, вы кажаце, што зімовых песень не так шмат. Ці проста да нас? Нет, я маю на ўвазе зімовых песень даволі шмат, асабліва калядных, шадрухі, нават навадохрышча, але, ну, не забывайся, што перад гэтым быў пост філіпаўскі 6 тыдняў. Ну, так. Зноў-такі спявалі песні, якія паставыя, святыя песні спявалі, іх даволі шмат. Яны вельмі мудрыя, тры ангелы, Адам. Ну, гэта ўсё стуль. Хіты вашы. Але я хочу сказаць, што у мяне няма песні пра Зюзю.
Можа, у каго ёсць слухачоў, дык дашліце, буду А можа, выконваць. пра яго нельга было спяваць? Не, яго ушановвалі, таму што, ну, бачыш, бабулі распавядалі, што вось нешта рэшткі яму пакідалі на стале, каб ён таксама падсілкаваўся. Таму гэта было. А ён мог схаваць рэкі таксама. Ну і тут я б узгадаў: нема лёду, нема пераходу, ой, лёлюшкі, люлі, нема пераходу. А хаця зноў для мяне загадка, таму што калі мы спяваем люлі-люшанькі, гэта што? Гэта ж Лада. Гэта багіня кахання, якая больш упамінаецца ў якіх песнях? Веснавых і летніх. Але бачыш, таксама цікава. Раз быў пост, і нашы бабулькі, калі былі маладымі, яны што? Яны ж не маглі ўзяць тэлефон, так, ці ўключыць інтэрнэт і знайсці сабе, будзем сказаць, пару. Яны якраз на гэтых вячорках і глядзелі адзін аднаго. І Лада ўпаміналася зноў. Глядзі, тут у нас каляда, тут у нас і маленькі Христос. І ўпамінаецца зноў-такі Лада, паганскае боства. Хаця мне здаецца, што Матка Боская — гэта ёсць Лада, каб у ладу жылі, у любві жыві. Ну, гэта я так думаю. Разважаю. Это ваше разважанне. Ну так. А шчадрэц? Што такое за свята ці што гэта? Шчадрэц. Ну, пра шчадрэц бабуля распавядаюць, што менавіта гэта хлопец, малады, прыгожы. Я разумею, чаму малады, таму што толькі пачаўся Новы год, і шчадрэц, шчадруха, так, яны адбываюцца менавіта на васілле, на Новы год. Таму гэта малады хлопец. Ён там апранаўся ў белыя, чырвоныя, і стужачкі былі. І мне, калі добра успомніць, то, здаецца, хлопца таксама так адзявалі у строй нейкі, каб былі званочкі, стужачкі, садзілі на вазок і з песнямі яго вазілі. Таму што, ну, пачынаўся год новы, маладое сонца з'яўляў. Я таксама сёння як сонца. Ну, сонейка, да. Іван Іванович, сонейка сёння. Усім праменчыкі. І яго вазілі таксама як сімвал таго, што год пачаўся, і каб гэтыя званочкі разганялі нячысцікаў. Чырвоны колер зноў-такі аберагае, і ён вельмі моцна ўздзейнічае, будзем казаць, на маладых людзей. Гэта ж каб працяг роду быў, разумееш, пра што? Конечно. Вось ён чырвоны колер. Так, сябры, зараз пераб'ю, Іван Іванович. Глядзіце, трэба зноў-такі зрабіць як на клёцкі, абавязкова праз, мы звычайна праз марлечку, адціснуць вось гэты лішні сок з бульбы, але ні ў якім разе адразу яго не вылівайце, дайце хаця б хвілінку пастаяць, каб з'явіўся крухмал, які нам спатрэбіцца потым для нашага цеста, для нашай абалонкі, нашых такіх клёцачак, можна клёцкі, хто як іх называе, клёцкі, цефцелі, такія бульбяныя. І вось так усю бульбу мы павінны абавязкова адціснуць праз марлю. Як бачыце, людзі, дарэчы, Іван Іванович, вось кажаш пра клёцкі, все: а, это такая возня, такая возня. Ну, глядзіце, ну вось колькі часу гэта заняло, ну зусім жа ж мала. Калі сабе зрабіць, дык зусім мала. Ну? А гэта ўжо калі на сям'ю вялікую. Ну, калі там на Але тады дзеці дапамагалі. Чаму былі вялікія сем'і? О, зараз хачу пахваліцца, што фільм «Код продкаў» ён атрымаў узнагароду саламянага зубра. І там якраз упамінаецца пра тое, што сем'і былі надта ж вялікія. І 14 дзяцей, 18 дзяцей, там на мяжы з Украінай 20-25, улічы сабе. Але гэта якія памочнікі, якая гэта моц рода, а? І прозвішча таксама. Так, сапраўды. «Код продкаў», хто не ведае, гэта фільм, у якім здымаўся, прымаў непасрэдны ўдзел Іван Іванович цэлы год. А дзе здымалі? На мяжы з Украінай, а потым уже фінальныя, будзем казаць, кадры былі на Украіне, Ровенскай вобласці. Ён цікавы тым, што менавіта з аднаго боку па Беларусі ішоў я на мяжы і збіраў, што захавалася, аналіз рабіў. А з таго боку шла таксама этнограф, фолькларыстка, якая распавядала, што ў іх збераглося. Што блізкага ў нас па тэкстах, па мелодыях. Фільм больш гадзіны. На ў параўнанні так зразумелі, у каго больш захавалася? І там, таму што гэта Палессе з аднаго боку і з другога. І там, і там. Ну, і з Украіны навукоўца яна распавядала, што ўсё так распаўсюджылася, што можа даходзіць з аднаго боку да Кіева, з другога да Мінска. Вось так. Але гэта, ну, апошнім уже часам. А ў свае часы Палессе, бачыш, там ніхто не праходзіў, ніякіх не было асабіста войнаў.
захавалася і культура, захаваліся тыя абрады. Ну, зразумей, калі у вёсцы пагост бяруць кавалак хлеба і закопваюць у чырвонай тканіне ў зямлю, што гэта? Неўрадлівасць? Ну так. Але што гэта? Гэта хрысціянства, гэта паганства, ці гэта проста такі рытуал, які продкі рабілі і не думалі, што яны выконваюць менавіта там паганскі рытуал. Не думаючы наўрад ці яны рабілі гэта. Нешта ж думалі. Яны верылі ў тое, што рабілі. Таму што нават гэта свята, яно не мела ніякіх перапынкаў, калі вайна была. Так, ну што, гэта мы адціснулі. Трэба сюды ў наше бульбянае цеста убіць одно яйка абавязкова. Так, крыху пасаліць. Ось так мы гэта зробім. На вука. Так, перамяшаць. У нас тут здымачная група, конечно, невялікая, але рук не шмат, таму і гэтых нашых клёцак таксама не будзе вельмі многа, але колькі ёсць. Дэгустацыю робяць вядучыя. Так. Крыху мукі дададзім сюды. Ось. Во. Такое, ну, зимовая абсолютно страва, конечно, потому что як у нас привыкли рабіць людзі. На выходных прыгатаваў нешта, каб было на некалькі дзён, а лепей яшчэ на тыдзень, каб потым, ну, прыйшоў з працы, так, каб ужо нічога не гатаваць, а можна і з сабоечку зрабіць, каб у сталоўку не ісці, грошы цалей будуць. Вось. І гэта таксама вельмі добрая сытная страва для абеда і для святочнага таксама будзе вельмі удалай. Так, ну, гэта у нас гатова. Так. Так, ну і трэба нам падрыхтаваць яшчэ фарш, дадаць туды крыху цыбулі, мы ж без цыбулі з вамі нікуды. Можа, пакуль рэжаш песня? Абавязкова. Ну вось узгадалі каляду, так? Гэта ж таксама такое боства вельмі старадаўняе. Не упамінаецца пан Езус, Дева Марыя, так? Але упамінаецца каляда. Ішла каляда, калядуючы, каляда, калядзіца і добрая, і маладзіца. З аднаго боку каляда гэта свята, з другога боку каляда гэта тыя дары, якія давалі каму? Каляднікам, якія хадзілі па хатах. А трэцяя каляду яшчэ называлі тую свінню, якую што гадавалі да свята. Таму што яна была як ахвяра і такі лёс у яе. Вось яна, відаць, тут пад цыбуляй ляжыць, не? Не, тут у нас, ну, тут ёсць і калядная такая, яшчэ і курачка таксама. Ну, таму бачыш, вось калі гэта свіня, дык рыхтаваліся да каляд. Папярчыць. І вельмі добра рыхтаваліся, і хату прыбіралі, і недзе ў хлявах наводзілі нейкі парадак. Там усё на свята лічыцца, што прыйдуць продкі паглядзець, як мы святкуем, як мы падрыхтаваліся да гэтага свята. І лазня абавязкова была, і культ продкаў тут успаміналі, так? І варажба была, а куды ж без гэтага. А пра каляды, як узгадаеш песню, адразу ў мяне, напрыклад, у галаву прыходзяць свае калядачкі, бліны, ладачкі, якія Ну, то дзякуй Владзімир Георгіевич Мулявіну. Мулявін спяваў. Ой, калядачкі, бліны, Але ладачкі. чаму бліны ўпамінаюцца першыя? Таму што рытуальная ежа. Сонейка. Таму што яно было таксама галоўным на стале, як і куцяк. Ну, а каляда, сапраўды, там же ж вось і варажба была. Вось, калі пра свінню, дык давай адразу скажу. Калі хто хоча з дзяўчат, трэба ўзяць кавалак сала і абысці вакол вёскі, каб прыманіць хлопцаў. Ну і уяві, вакол Віцебска пайшлі дзяўчаты з кавалкам сала, каб прыманіць хлопцаў. Ну, там же могуць і не толькі не жанатыя выйсці, разумееце? Вось і пара знайшлася адразу. Так, ну што, зноў-такі трэба мыць рукі. Мыць рукі. Так, і ўжо разаграваць нашу патэльню, каб маглі запякаць, смажыць нашыя клёцачкі.
Так, ну што, сябры, у нас яшчэ, ось я ўжо зліў тут адразу бульбяны наш сок. І глядзіце, вось атрымалася столькі, у нас ёсць яшчэ крухмалу, які мы таксама аддаем нашаму цесту. А я хочу дадаць, што атрыбут каляд гэта менавіта гарэхі. Не толькі бліны. І яна была тут не ў варажбе, таму што можна было засунуць руку ў мяшок, цот ці лішка, калі цот, абавязкова будзеш мець пару. Мы з табой гэтым займацца не будзем, таму што ты жанаты, я жанаты, але маладыя могуць гэта зрабіць. Але глядзіце, атрыбут вялікоднага дня гэта чырвонае яечка. А на каляды я ўспамінаю, калі падарункі тата прыносіў, я быў вельмі малы. Калі там знаходзіў хоць некалькі грэцкіх арэхаў, было самым вялікім шчасцем. Гэта зараз яны ёсць кожны круглы год. Кожны год ёсць. Таму можаце варажыць вось на гэта такое простае. Ну так. Ну што, пачынаем ляпіць. Як на клёцкі, памятаеце, так? Бярэм. Хто раптам не памятае, хто можа толькі зараз да нас прычыніўся. Клёцкі з душамі былі такія. Хоп, сюды фаршык. Зноў у правай руцэ зрабілі яшчэ адзін блінчык. Хоп, паляцела ўсё навакол. Во. І тут мы з вами зробім наступнае. Калі клёцкі мы кідалі ў кіпень, то зараз мы зробім ось наступнае. Ежика зробім. Ежика, вожика, так, сапраўды. Абсыпаем паніровачныя сухарыкі. Ну, пакладзем хай тут. Давай 3 пакладзем. Пачне. За мінулае, за гэты час і на будучыню. А нашай здымачнай групе яшчэ што? Гэта ж на будучыню. А, на будучыню. Так. Я маю на увазе, што гэта час. Вось ён, мы стаім хвіліна, а яна ўжо ўсё мінула. Всё, секунда мінула. Так. Мы ўжо ў гісторыі. Ну так. Так. Вось так, галоўнае, не бойцеся пагуляцца так з ім. Можна і гадзінку. Можна. Там потым ужо і сырым можна з'есці. Так, абсыпалі, паклалі. Наступную. Оп. Оп, фаршик. Зноў зверху блінец. Оп. Якраз як сонца форма. Так. Бо як запякуцца, будуць іншага колеру. Абсалютна, таму што мы ж яшчэ будзем тушыць потым томатным соку. Як чырвоныя сонікі будуць. Не дачакаюся. Не дачакаюся. Так. Я хочу яшчэ дадаць, ведаеш, што мне вельмі падабаецца каляда, таму што гэта такі карнавал пераапранутых. З маскамі. Ну, не толькі з маскамі. Я неяк быў вельмі даўно з гуртом «Дзіва» на мяжы з Бялымстокам, так? І там такія дарослыя людзі вельмі сур'ёзна адносіліся да калядавання. Яны прынеслі велізарную зорку такую з паперы, і яна круцілася. Дзед стаяў, спяваў некую песню на польскай мове, і гэту зорку вялікую круціў. Але ўсярэдзіне гарэла свечка. А людзі рабілі вельмі проста. Напрыклад, цётка прыйшла, узяла бурак, парэзала яго, крутнула сабе шчокі. Я, кажа, цыганка. Всё, ніякай маскі не рабіла. А дзед засунуў рукі ў печку, зрабіў сабе рогі з сажы, кажа, я чорт. І ўсё, ніхто такіх масак, як я прывозіў і маю ў калекцыі даволі шмат, іх ніхто не рабіў. Гэта ўжо як мастацкія такія. Ну, гэта прайшоў час, і людзі пачалі ўжо на гэтым зарабляць. А нашы продкі, яны проста гэта рабілі, таму што гэта была традыцыя. Перапраналіся, і тут вядома, што да іх вельмі уважліва адносіліся, чакалі такі гурт, калі прыйдзе. Лічылася, што гэта пасрэднікі паміж Богам і чалавекам. Таму яны закрывалі свой твар, яны адзявалі нейкія такія рэчы, ведаеш, як быццам бы продкі прыйшлі з таго свету, такія доўга ішлі, абарваліся. А што магло вось быць з тымі, хто, ну, магчыма, былі такія выпадкі, што калядоўшчыкам нічога не давалі? Ці гэта, ну, вельмі рэдка, хаця грэх. Хаця ёсць такія тэксты, што не дасе яечка, там паламаем крылечка і так далей. Ну, мне здаецца, не прыходзілі там да ведзьмы, бо ведалі, што яна ёсць, так? Баяліся да яе прыйсці, можа. Мінулі хату. А можа, даволі шмат хат было, і там заходзілі толькі да тых, каго ведалі.
Ну, Гэта і- ж ужо, ведаеш, ёсць І да традыцыя яшчэ багатеньких. у сваёй вёсцы. І ведаеш, да каго прыйсці, і Ну што... так. і Хто што- не пашле. І што паспяваць. Таму што калі прыходзілі, спявалі гаспадару. Добры вечар табе, пане гаспадару, так? Потым гаспадыні спявалі там. Поехали Поехали. закладать. И поехали мы с нашими клёцочками. О. Оп. Оп. Ну что, сябры, у нас на столе даволі пусто. Глядзіце, у меня есть кубачек с томатным соком. Наши клёцкі уже смажатся. И зараз час их подтушить. Тому трэба адразу. Можно у пательні туды ж, а можете перекласти в нейкі іншы посуд и уже там датушивать. Але мы зараз сок будем заливать. І в нашу Зюзя пательню. чакае таксама, хоць адну. Так. И мы заливаем его сюда, поливаем наши клёцочки. Вот так. Натрывочку. И все. И застаецца только чекать. Чекать треба хвилин 30-40. И потом уже будем подавать. Ну что ж, сябры, наши клёцочки уже готовые. И самый час уже и почаставаться, Иван Иванович. Так. А калі клёцачкі гатовыя, можна падрыхтаваць калядную гульню яшчар, любоўная, так? Вот, Каб пару выбраць. Сядзі, сядзі, яшчур, ладу, ладу, дай у арэхавым кусту, арашачкі лушчыць, ладу, ладу, вочыкамі плюшчыць, ладу, ладу, а жаніцца хоча. А можна і жаніць буцярэшкі, гэта менавіта віцебская. Так, Сама Жаніц пару Буцярэшкі выбраць. у нас робят наши этнографы. Падля вонюху, відаць. Штогод. Так? Ну так. А яшчур, вось я нават і не ведаю, што гэта за гульня такая. Оп. Оп. Прыбярем. Так. Иванович, сметанки. Обовязково. Не зашкодзіць. Ніколі не зашкодзіць сметанка. Так. Так. Ну і можна яшчэ, я так думаю, крыху соусу зверху. А калі зелянінка ёсць дзе ў хаце, то можна пасыпаць Ну так, у зелянінкай. нас з'елі всю зелянінку. На жаль. О. Ось так, крыху соусу яшчэ зверху. Можа, як заўжды, вам солі не будзе хапаць? Не, пакуль не трэба. Пакуль не трэба? Мгм. Толькі горача будзе. Прыгожа. Ну. Зноў нагадвае шапку Дзеда Мороза. Ну і калі каляды, ўсё ж такі, як сонніка чырвоны. Так само. Замест блінова ладачак. Сметана неяк дае свой смак. Можа, каб без яе былі б такія больш рэзкія, не? Ну, сметана вытанчаны соус. Мгм. Не острый. Может тут. Ну што, разошлись. чакаем ваши рэцэпты. Дасылайце. Так, досылайте нам рецепты. Хочете на e-mail, а можете писать нам у Instagram, ці Ивану Ивановичу, ці мне, ці на наш аккаунт Беларусь 4. Дасылайте рецепты, будем так само их обовязково готовать. Тому всяго добрага, сябры, до сустрэчы. Праз тыдзень сустрэнемся. Усяго.